Не буду конкретизировать, но я очень благодарен руководству страны вашей за аккуратную, непубличную, спокойную поддержку. Любую просьбу, с которой я обращался к нему, он всегда выполнял. Так заявіў Александр Лукашенко на пачатку верасня падчас візіту ў Беларусь узбецкай дэлегацыі. Не буду канкрэтызаваць непублічную падтрымку, любую просьбу. Не буду конкретизировать. Такія цьмяныя намёкі проста напрошваюцца на расследаванне беларускага расследавальніцкага цэнтра. І мы знайшлі як мінімум адну такую магчымую паслугу з боку Ташкенту на карысць афіцыйнага Менска. І калі Александр Лукашенко не захацеў яе канкрэтызаваць публічна, як ён это сказаў, то гэта за яго зробім мы. Гэта новае расследаванне беларускага расследавальніцкага цэнтру ў партнёрстве з літоўскім расследавальніцкім цэнтрам Сіена пры падтрымцы ініцыятывы «Рабочы рух», Цэнтру расследавальніцкай журналістыкі Сербіі СINS і кіберпартызан. Я Станіслав Вашкевич. Поехали. Узбецкі экспартны цуд. Рэчаіснасць ці фікцыя? Преступные группы, просто преступники, зарабатывают на разнице, зарабатывают на том, что они помогают обходить санкции. Понятно, что без поддержки чиновников это было бы сложно сделать. Што выклікае падазрэнне ва узбецкіх пастаўках? Бітва працягваецца. Был председателем комиссии заводской на Азоте, где, конечно, выборы были сфальсифицированы. А я там был независимым наблюдателем. Як актывісты ўзялі рэванш у свайго былога начальства? Ціск, каб вызваліць паплечнікаў. Мы, конечно, не можем только защищаться и смотреть на то, как людей садят за очень безобидные вещи и считают их экстремистами. Як рэпрэсаваныя рабочыя дапамагаюць спыняць абыход санкцый? – 2021 год. Масавыя пратэсты спыніліся, а махавік рэпрэсіі, наадварот, працягвае раскручвацца. У адказ на масавыя арышты, у тым ліку супрацоўнікаў Гродна-Азоту, спачатку Злучаныя Штаты, а потым Еўразвяз уводзяць санкцыі, у тым ліку супраць Гродна-Азоту, беларускага вытворцы азотных угнаенняў. 10 и даже более работников Гродно-Азот, они сейчас находятся в местах заключения по политически мотивированным причинам. И если не создавать никакого рычага давления, то это все будет продолжаться. Што ж адбылося пасля ўвядзення санкцый? Экспорт беларускіх угнаенняў у Еўразвяз сапраўды рэзка абваліўся, а на замену яму прыйшлі азотныя угнаенні з Узбекістану. У прыватнасці карбамід або мачавіна. Раней Узбекістан яго практычна ніколі ў Еўразвяз не пастаўляў. Першая пастаўка узбекскага карбаміду за 6 гадоў здарылася акурат пасля ўвядзення амерыканскіх санкцыяў супраць Гродна-Азоту і напярэдадні ўвядзення санкцый еўрапейскіх. Чаму ж Узбекістан не пастаўляў карбамід у Еўразвяз да санкцый супраць афіцыйнага Менска? Логистика не такая дорогая. На первый взгляд тоже показалось, что это будет дорого. На самом деле нет. Мы взяли калькуляции и посмотрели. Это добавляет всего лишь по пару долларов на тонну. К тонне КАЗ, который стоит по $300, это не очень существенно. Вопрос в другом. Гродно-Азот работает. И работает не на маленьких мощностях. То есть куда деется эта продукция? Скорее всего, она едет в Европу. Никто так сильно перестраивать логистические цепочки не будет. Достаточно просто какому-нибудь Ляшенко встретиться со своими узбекскими коллегами, и интернационал диктаторов всегда друг друга выручают. Пасля санкцый супраць Гродна-Азоту узбекскія пастаўкі пачалі так імкліва расці, што дасягнулі тых аб'ёмаў, якія раней ішлі ў Еўропу з Беларусі. Падазрона? Так. Але гэта яшчэ не азначае, што пад выглядам узбекскага карбаміду ў Еўразвяз працягвае ісці беларускі. Бо пачатак узбекскіх паставак азотных угнаенняў прыйшоўся на час іх рэкорднага здаражэння, якое спрычыніў рост коштаў на прыродны газ, з якога гэтыя азотныя угнаенні і вырабляюцца. Узбекістан здабывае уласны газ, яшчэ і канкурэнцыі шоў. Але тое, як Александр Лукашенко не здолеў утрымацца, каб не пахваліцца сваімі патаемнымі дамоўленасцямі з Ташкентам, узмацніла нашыя падазрэнні, і мы працягнулі расследаваць. І тут нам дапамаглі нашыя старыя партнёры. Я работал с 2013 по 2020 год на Гродно-Азот. Путь мой довольно очень такой типичный. Наблюдение на выборах. Я уже насмотрелся на то, как это все выглядит за период досрочного голосования и в основной день. Протесты, что происходит в городе, какое насилие, и неважно, мужчина или женщина, какое отношение у милиции, у органов к протестующим. Вот именно от этого уже такого
безнадежности, что это нельзя просто так опускать и что-то менять. Вместе с другими коллегами и работниками я взялся за организацию забастовочного комитета и стал сопредседателем этого забастовочного комитета на Гродно Азот. К сожалению, мне пришлось уехать. То есть эти все события с забастовочным комитетом разворачивались после 13 августа. А 24 августа вечером я уже уехал, потому что меня пытались задержать дома. Оказалось, что завели уголовное дело за принуждение к забастовке с угрозой насилия. Угрозы насилия никакой не было, но доблестные беларускія службы сфабрикавалі эту угрозу. Гэта кадры з пачатку гэтага году, калі беларускі расследавальніцкі цэнтр асвятляў акцыю рабочага руху на памежным пераходзе з Беларусі ў Літву. Актывісты заблакавалі фуры, якія завозілі карбамід з Гродна Азоту. Крыніцы рабочага руху на заводзе паведамілі ім, што Гродна Азот абыходзіць санкцыі праз пракладку ў выглядзе дзяржаўнага прадпрыемства пад назвай Грыком. Яго ўтварыў градзенскі выканкам у перыяд паміж увядзеннем амерыканскіх і еўрапейскіх санкцыяў супраць Гродна Азоту. Нагадваем, менавіта тады і пачаліся узбецкія пастаўкі карбаміда. На чале Грыкома паставілі такога Віктара Русака, які працаваў на Гродна Азоце 30 год. Апошнія з іх начальником по кадрах. Он был председателем комиссии заводской на Азоте, где, конечно, выборы были сфальсифицированы. После того, когда люди вышли на протесты, мы узнали, что, оказывается, 10 уже августа, в понедельник, Виктор Русак получил повышение и стал начальником отдела кадров на Гродно Азот. Естественно, ему пришлось увольнять людей несогласных, и более сотни людей он незаконно уволил за довольно короткий промежуток в несколько месяцев. Люди, которые объявляли стачку, он очень легко и с нарушениями увольнял этих людей. Стал такой токсичной персоной. И Виктор Русак потом ушел на заслуженный отпуск, но, как оказалось, нет. Он как раз одной из стал таких фирм прокладок коммунального унитарного предприятия «Гриком» директором. И занимался тем, что продавал азотовский карбамид в Евросоюз под видом производства вот этого коммунального унитарного предприятия нового. У мытных накладных адпраўцам азотных угнаенняў пачалі ўказваць Грыком. І літоўскія мытнікі іх пропускалі, бо санкцыі ў развязу уведзеныя не супраць азотных угнаенняў беларускіх, а супраць іх адзінага беларускага вытворцы Гродна Азоту. Але ў рукі рабочага руху патрапіў сертыфікат якасці аднаго з грузаў Грыкому, дзе сказана, што вытворца менавіта Гродна Азот. А ў акце загрузкі было сказано, што затрыманыя фуры забіралі груз акурат на Гродна Азоце. Везлі гэты груз для сербскай кампаніі «Ваклер». Сербія, краіна-кандыдат на ўступленне ў еўразвяз, далучылася да санкцый Брюсселю і супраць Гродна Азоту. Тады ў лютым мы не звярнулі вялікай увагі на сербскага атрымальніка груза. Але цяпер запомніце гэтую назву фірмы – «Ваклер». Яна нам яшчэ сустрэнецца. Пасля таго нашага расследавання літоўскія ўлады не толькі затрымалі фуры з грузам для Ваклера, які затрымаў рабочы рух, але і правялі ператрусы ў 3 гарадах, затрымалі 2 чалавек паводле падазрэння ў спрыянні абыходу санкцый і арыштавалі 3000 тонн карбаміду. Літоўская чыгунка з сакавіка па чэрвень сёлета не прапусціла ў Літву 1000 тонн мінеральных і хімічных угнаенняў з Беларусі. Здавалася, перамога тых, хто змагаецца супраць абыходу санкцый, і канал перакрыты, але і беларускія зацікаўленыя прадпрымальнікі не спяць, а шукаюць усцяж новыя спосабы. Праз 1,5 месяца пасля нашага папярэдняга расследавання былы супрацоўнік Гродна Азот Віктор Русак сышоў, альбо яго сышлі з пасады дырэктара Грыкома. Это, як вы памятаеце, фэйкавы вытворца беларускіх азотных угнаенняў. А на яго месца паставілі палкоўніка міліцыі Сергея Романчука, былога кіраўніка дэпартаменту аховы па Гарадзенскай вобласці. Калі мы зацікавіліся падазроным ростам паставак угнаенняў з Узбекістану і ўбачылі, што яны супадаюць з пачаткам дзейнасці Грыкома, мы разам з актывістамі вывучылі дадатковыя дакументы з Грыкому і выявілі новую схему. Паводле кантракту, які ўдалося здабыць актывістам, Грыком пастаўляе угнаенні цяпер не толькі наўпрост у еўразвяз, але і узбецкай кампаніі «Ваклер Эксим». Памятаеце, я прасіў запомніць гэтую назву? Ваклерам называўся і атрымальнік кантрабанднага карбаміду ў Сербіі. І тут ужо нагрувашванне супадзенняў пачало выклікаць сапраўдныя сумневы. Навошта Узбекістану, які развіў уласную вытворчасць карбаміду і экспартуе яго сваім суседзям, замаўляць тыя самыя угнаенні ў Беларусі? І падазрэнні апынуліся невыпадковымі. У распараджэнні рабочага руху патрапіла дапаўненне да экспартнага кантракту Грыкома з узбецкім Ваклерам, дзе гаворыцца, што канчатковым атрымальнікам груза з'яўляецца не Узбекістан, а фірма «Ваклер» у Сербіі. Дарэчы, змоўнікі вырашылі яшчэ больш заблытаць сляды. Яны перайменавалі узбецкі «Ваклер» у «Дунгер».
это по-немецку означае угнаенне. Таким чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Беларускі карбамід, выраблены на грод на азоце, усцяж пастаўляецца ў Еўропу ў абыход санкцый. Толькі цяпер замест адной пракладкі беларускага грэкома выкарыстоўваюцца дзве – грэком і узбекская кампанія. Ваклер, у прыватнасці цяпер ужо Дунгер. Узбекская кампанія купляе яго з адгрузкай са станцыі Аульс у горадні каля Гродна азота і адпраўляе сваёй цёзцы ў Сербію з Беларусі. Мяжу, адпаведна, беларускі карбамід праходзіць ужо пад выглядам узбецкага. Але хто ж стаіць за гэтай другой пракладкай для абыходу санкцый, за Ваклера? Мы думалі, што знойдзем сляды беларускіх чыноўнікаў ці сілавікоў, але выяўленыя ўласнікі нас здзівілі. Узбецкім Ваклерам, цяпер ужо Дунгерам, які таксама стварылі неўзабаве пасля ўвядзення санкцый супраць Гродна азота, валодае праз эмірацкі афшор украінскі бізнесовец Александр Караніцын. А экс-дырэктар гэтага узбецкага Ваклера Алимжон Саидов ачольвае яшчэ адну фірму Дунгер Навой. Яшчэ адзін Дунгер. Дакументы, якія апынуліся ў распараджэнні рабочага руху, сведчаць, што Дунгер Навой таксама рэгістравала пастаўкі ад грэкома, той самай беларускай пракладкі Гродна азота. Каля чвэрці Дунгер Навой належыць аднаму з заводаў дзяржаўнага хімічна-прамысловага холдынгу Узбекістана. Ну а 3/4 Дунгер Навоя належыць усё таму ж украінскаму бізнесоўцу Александру Караніцыну. Яму ж належыць амаль палова і Ваклер у Сербии, які атрымлівае контрабандныя грузы. Регистрируется фирма в Узбекистане, и якобы эти удобрения не белорусские, а уже узбекские поставляются на европейский рынок. Но все прекрасно понимают, и мы также с вами понимаем, что реально идут белорусские удобрения только уже под маркой, произведенных в Узбекистане. Как мы видим в этой схеме, как правило, товары не перемещаются в какие-то третьи направления, идут от производителя, то бишь белорусской компании, напрямую в адрес получателя. Таким чынам, калі скараціць ланцужок, абыходзіць санкцыі Гродна азоту цяпер дапамагае дадатковая схема з фірмамі-пракладкамі, у якой удзельнічаюць украінскі бізнесовец, які такім чынам, дарэчы, дзейнічае насуперак і украінскім санкцыям супраць Гродна азоту, і узбецкія дзяржаўныя прадпрыемствы. Не буду конкретизировать, но я очень благодарен. У другой частцы нашего расследавання вы зараз убачыце, як складаная схема маскавання санкцыйнага беларускага карбаміду пад узбецкі не заўсёды настолькі прадумана. Як выявілася, іншыя кантрабандысты хаваюцца значна горш. Гэтак партыю узбецкага карбаміду закупіла літоўская кампанія Мілка Балтыя. Уласнік Мілка Балтыя 23-гадовы беларус Роман Семяненя. У Беларусі ён працаваў выканаўцам абавязкаў дырэктара заводу праммеханіка, зараз праммеханіка банкрут, да банкрутства супрацоўнікі заводу неаднойчы скардзіліся на невыплату заробкаў і байкатавалі вытворчасць. Апрача таго, у Романа Семянені ёсць кампанія ў Польшчы і ў Нямеччыне. Дык вось, пры вывучэнні накладных у нас склалася ўражанне, што Роман адмыслова так па-маладзёваму здзекуецца з мытных органаў Еўразвязу. Глядзі, пастаўка карбаміда для Мілка Балтыя аформлена з дзяржаўнага узбецкага дэканабацкага калійнага заводу. Калійнага. Так, і тое ўгнаенне, але вытворчасць абсолютна розная. Азотныя ўгнаенні на дэканабацкім калійным камбінаце не вырабляюцца. Далей, у сертыфікаце якасці замест масавай долі біурэта, гэта такая кіслата з элементаў азота, напісана масавая доля бюрэткі. Словы падобныя, але бюрэтка азначае такі лабараторны сосуд для мікрадазіравання газу ў вадкасці. За аккуратную, непублічную, спокойную поддержку. Памылка, якую, на думку экс-супрацоўнікаў Гродна азота з рабочага руху, мог зрабіць толькі чалавек абсалютна незнаёмы з галіной азотных угнаенняў. Ну і месцам адгрузкі стаіць горад Ліда. Як гэты увесь бардак у дакументах на угнаенні з Беларусі праходзіць праверку літоўскай мытні, верагодна, дзякуючы таму, што на сертыфікаце якасці пад усёй гэтай белібердой стаіць пячатка дзяржаўнага тэхнічнага нагляду Узбекистану. Не буду конкретизировать, но я очень благодарен руководству страны вашей за аккуратную, непублічную, спокойную поддержку. І здаровы сэнс нашых надзейных бізнес-партнёраў дазваляюць знаходзіць новыя магчымасці для працы ў бягучых эканамічных умовах.
Паглядзім наступную падазроную пастаўку. З траўня гэтага года узбецкі карбамід везла беларуская фірма «Славянскі альянс» 2020. належыць былому супрацоўніку камітэту дзяржкантролю, якого раней судзілі да турэмнага тэрміну за махінацыі пры супрацы з дзяржаўным прадпрыемствам. Дырэктарам там быў раней былы супрацоўнік фінансавай міліцыі. Кампанія займаецца аптовым гандлем яйкамі, малочнымі і іншымі харчовымі прадуктамі. Прычым тут угнаенні, калі мы патэлефанавалі кіраўніку, то ён чакана пра азотны бізнес не меў ніякага ўяўлення, але пра саму пастаўку ведаў. Ну і апрача узбецкай схемы, Гродны Азот падобна працягвае выкарыстоўваць і новыя беларускія пракладкі. За 6 месяцаў гэтага году Польша імпартавала больш за 6 тысяч тонн карбаміду непасрэдна паводле дакументаў з Беларусі на агульную суму амаль 3 мільёны еўра. Літва 1000 тонн на паўмільёна еўра. Дастаўца ў некаторых з гэтых паставак не Гродны Азот і не Грыком, а трэцяя пракладка. У лютым 22 году ў Беларусі зарэгістравалі новую кампанію Global D3. У лютым ужо гэтага году яна правезла ў Літву партыю карбаміда-аміячнай сумесі, скарочана КАЗ, на 130 тысяч з лішнім еўра. Мы патэлефанавалі дырэктару Global D3, каб даведацца аб паходжанні гэтага КАЗ для Еўропы. І ён запэўніў нас, што яго прадпрыемства вырабляе гэтую прадукцыю самастойна. В данном случае с Гродно Азот мы никакого отношения не имеем, мы отдельный производитель сами по себе. А в данном случае производитель этой селитры карбамидно-аммиачной, это именно ваше предприятие? Да. У нас своя установка по смешению ингредиентов. Находится она на деревне Брузги, это на границе с Польшей. Ага. Вот там производственная площадка, там у нас установка, и там происходит смешение. Угу. Но компоненты вы тоже не покупаете на Гродно Азот, да? Потому что это... Нет. Одно время покупали, сейчас других поставщиков рассматриваем. А какие у вас сейчас поставщики? Потому что тоже это важно сейчас, в условиях... В основном Россия. В Беларуси нету больше производителей, в основном российские. А вось дакументы, якія мы здабылі зноў жа з дапамогай рабочага руху. Дзе чорным па белым напісана, што Global D3 закупаў КАЗ у Гродно Азот. Обход санкций фактически позволяет создавать коррупционные схемы, когда организованные преступные группы, просто преступники, зарабатывают на разнице, зарабатывают на том, что они помогают обходить санкции. Понятно, что без поддержки чиновников это было бы сложно сделать. Поэтому часть прибыли передается чиновникам, тем лицам, которые помогают в создании этих схем обхода или просто закрывают фактически на преступления свои глаза. С другой стороны, Европейский Союз не достигает того эффекта, на который он рассчитывает, вводя соответствующие санкции. Итак, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Прадукцыю Гродна Азоту ў Еўропе нібыта замяніў карбамід з Узбекістану. Але прынамсі частка гэтых паставак насамрэч гэта беларускія угнаенні. Гэтай кантрабандай займаюцца як прафесіяналы, напрыклад, Грыком пры дапамозе украінскіх трейдераў, якія свядома абыходзяць санкцыі і Еўразвязу, і Сербіі, і Украіны, так і залётныя гульцы, якія даведаліся пра гэтую схему. Кшталту маладога Рамана Себянені, у якога ў дакументах напісаная лухта. Або былыя сілавікі, якія займаюцца непрофильным бизнесом. Усё гэта пакрываюць дзяржаўныя прадпрыемствы Узбекистану. Не буду конкретизировать, но я очень благодарен руководству страны вашей. Як жа спыніць гэтую схему? Офіс Павла Латушкі мае наступную ідэю. Лукашенко и его режим закрывают статистику. Но вместе с тем могут быть и дополнительные меры, которые бы ограничили возможности поставок продукции Гродно Азот на рынок Европейского Союза. Например, ввести санкции в отношении всего вида данной продукции. Или, если эта даже схема не работает, этот подход не работает, в данном случае можно ввести квотирование. Например, поставлять товар в объемах, которые он существовал до войны. Прадстаўнікі рабочага руху, якія аказалі ключавую дапамогу ў гэтым расследаванні, распавядаюць, што іх прыхільнікі, у тым ліку сярод беларускіх рабочых, гатовыя на асабістыя страты, звязаныя з санкцыямі, каб дамагчыся хутчэйшага вызвалення сваіх паплечнікаў. Мы, конечно, не можем только защищаться и смотреть на то, как людей садят за очень безобидные вещи и считают их экстремистами. И именно поэтому мы ввязались в то, чтобы
нападать на режим и мешать ему торговать и зарабатывать деньги на людях, которые не имеют никакой возможности отстаивать права у себя в стране, в том числе и трудовые. Ці спыніцца гэтая схема абыходу санкцый пасля нашага расследавання? Мы будзем сачыць і інфармаваць вас. Ці ўдасца, на вашу думку, урэшце наладзіць эфектыўны механізм кантролю за санкцыямі? І калі так, ці дапаможа гэта наладзіць сітуацыю ў Беларусі? Напішыце, што думаеце ў каментарах, а калі вы знаходзіцеся за межамі Беларусі або упэўненыя ў сваёй бяспецы, ставце палец нагору гэтаму відэо, подписывайтеся і абавязкова націскайце на званочак, каб не прапусціць новыя выпускі. А я на сёння развітваюся з вами. До сустрэчы. Таксама мы выказваем падзяку нашым патронам, якія падтрымліваюць нашыя расследаванні рублём. Іх імёны і нікі вы бачыце на нашым экране. Вы таксама можете падтрымаць БРЦ праз кнопку «Супер дзякуй» на Ютубе або на платформе Patreon. Гэтая праграма створана пры падтрымцы Journalism Fund.